Вітаем усіх! Сёння у нас даволі незвычайны выпуск. Вы ведаеце, што мы паказваем прыгожыя месцы з тых гарадоў, дзе гуляе Батэ, але пра родны Барысаў неяк і забыліся. Выбачаемся і выпраўляемся. Прыемнага прагляду! Скажи, калі ласка, за што ты любіш Барысаў? Барысаў – гэта месца, дзе нарадзіліся маі бабуля і дзядуля, дзе ўпершыню сустрэліся мае бацькі. І таму я не разумею, як можна сказаць, што ён не любімы твой горад. Любіць горад трэба не за яго маштабы, не за яго насельніцтва. Горад трэба любіць за то, што гэта твой родны край, гэта твоя малая радзіма. Еще, конечно, это Барысаў, это нераскрыты потенциал гістарычны, который мусіць раскрыться. И я думаю, что любой европейский город зайздросціў бы той гісторыі, которая есть у Барысава. Мне вельмі падабаецца наш горад за яго прыроду. У нас паўсюль лясы, печы, лядзішча, залінейны раён. Я сама з залінейнага раёну. І самае маё любімае месца ў Барысаве – гэта насыпь. Там раней хацелі збудаваць у вайну ці да вайны, хацелі збудаваць мост, вялікі такі насыпь, вельмі прыгожы агляд на бярэзіну, на нашу раку. Ой, наш Барысаў я люблю, мабыць, у першую чаргу за яго жыхароў, за іх душэўнасць і за іх гатоўнасць дапамагчы. Як часта ў паўсядзённым жыцці ты сустракаешся ў Барысаве з беларускай мовай? На жаль, амаль немагчыма сустрэць на вуліцах нашага горада беларускую мову. Я нават чула, што многія лічаць яе не прыгожай, нават сялянскай, але гэта гаворыць той, хто ніколі не сустракаўся з ёй. Пасередам на мове на нове. Так, вось дзяўчаты мои падказваюць па серадах на праекце «Мова на нове». Так атрымалася, што ў маім асяродку вельмі шмат нават у Барысаве беларускамоўных людзей, которые карыстаюцца беларускай мовай у зносінах. Я вельмі часта сустракаюся ў Барысаве з беларускай мовай, таму што я вяду курсы «Мова на нова», і у мяне шмат знаёмых, шмат сяброў, якія размаўляюць на беларускай мове. Мае, в прынцыпе, моя малодшая дачка таксама добра валодае беларускай мовай, таму я паўсюль чую беларускую мову, я чытаю навіны на беларускай мове, я чытаю кнігі. Ну, у стасунках са сваімі дзецьмі, з роднымі, мабыць, сябрамі. То бок, на вуліцы, ну, даволі рэдка можна пачуць. І цікавы факт, што беларуская мова з'яўляецца адной з самых мілагучных моў і займае другое месца па ўсім свеце па мілагучнасці. І мы павінны размаўляць на беларускай мове, таму што мы беларусы. Бо мова – это адзін з такіх важных чыннікаў нацыянальнай свядомасці, нацыянальнай такой самаідэнтыфікацыі. Гонар нашага краю футбольны клуб «Батэ» другі год выкарыстоўвае беларускую мову ў надпісах прозвішчаў на гульнявой форме. Што яшчэ, на ваш погляд, можа зрабіць наш клуб для папулярызацыі беларускай мовы?
Ну, магчыма зрабіць беларускамоўную версію сайта. Наколькі я зараз ведаю, там ёсць руская, ёсць англійская мова. Нават можна стварыць пэўную рубрыку на афіцыйным сайце БТ і зрабіць таксама на беларускай мове. Для папулярызацыі беларускай мовы нічога не трэба рабіць, трэба проста на ёй размаўляць. Таму я лічу, што гульцы БТ і, ў прынцыпе, астатнія людзі могуць проста размаўляць на мове. Футбалісты гэта куміры моладзі, і таму за імі цягнуцца людзі. І я лічу, што беларусы павінны размаўляць на беларускай мове, і таксама футбалісты павінны, мабыць, у інтэрв'ю гаварыць на роднай мове. Тут таксама дуже радуе, калі прыходзяць фанаты БТ, яны таксама маюць такія нейкія расцяжкі, баннеры па-беларуску. Это зноў жа сведчыць пра тое, што людзі ўжо сябе ўсведамляюць як беларусы, і яны гэтым ганарацца. І, дарэчы, самае цікавае, што калі я падарожнічала па многіх краінах Еўропы, 10-50% ведалі БТ, і астатнія зусім нічога не ведалі пра Беларусь. Так што мне вельмі прыемна, што БТ з Барысавай, што, дзякуючы БТ, Еўропа нас ведае.